У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Гэтую святую мшу, як заўсёды, ахвярую за нашу парафію. Молімся за ўсіх хворых, молімся за ўсіх тых, хто застаўся дома, хто не можа зараз прысутнічаць на гэтай святой мшы. Молімся за ўсіх памерлых нашых парафіянаў. Сёння у нашу парафію чарговы раз завітаў ксёндз Віталій Білейнік з парафіі Падсвілля. Ён прамовіць да нас Слова Божае, таксама будзе прасіць чарговы раз аб матэрыяльнай дапамозе. Каб наш удзел у гэтай святой Еўхарыстыі быў годным, перапросім Бога за нашыя грахі, слабасці і недасканаласці. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам і занядбаннем. Моя вина, вельмі вялікая вина. Тому прашу найсвяцейшую, заўсёды Анну Марыю, всіх анёлаў і святых, вас, браты і сёстры, моліться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Усемагутны вечны Божа, умацуй нас у веры, надзеі і любові. Навучы нас шанаваць Твои заповеди, каб мы могли стаць годнымі Твоих абяцанняў. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання послання до Габреїв. Кожний першосвятар, якого вибирають з людей, призначений для людей у справах Божих, каб приносить дари і ахвяри за грахи. Ён може спочивати тим, хто не ведає і блукає, бо і сам має у собі слабость. Тому він повинен, як за народ, так і за себе приносить ахвяри за грахи. І ніхто сам не бере собі гэтага гонору, апроч пакліканого Богом, як і Аарон. Так і Христос не сам себе присвятив, ставши першосвятаром, але той, хто сказав йому: «Ти, син мой, я тебе сьогодні народив», як і у іншому місці каже: «Ти святар навеки, на узор Мельхизедека». Гэта Слово Божие. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан: «Радосно співайте для Якуба, ускликайте перед головою народов, обвящайте, прославляйте и говорите: збав, Пане, народ свой, решту Израиля. Вось я выведу их з полночной земли и зберу их з усіх межаў земных. Сёрад іх сляпы и кульгавы, цяжарныя разом з парадзіхай, сюды вяртаецца вялікая грамада. Яны пайшлі з плачам, але з суцяшэннем іх павяду. Прывяду іх да патокаў вады роўнай дарогай, і не спатыкнуся на ёй, бо я стаў айцом Ізраіля, і Ефраім – мой сын першародны». Гэта Слово Божие.
Христос знищив смерть, а життя святлів праз Євангеліє. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час, коли Єсус виходив з Єрихона со своїми вучнями і з великим натовпом, Бартимей, син Тимея, сляпий жабрак, сядзеў каля дороги. Пачуўшы, што гэта Езус Назаранін, ён пачаў крычаць: «Езусе, сыне Давіда, змілуйся надо мною». Многія загадвалі яму змоўкнуць, але ён яшчэ мацней крычаў: «Сыне Давіда, змілуйся надо мною». Езус спыніўся і сказаў: «Паклічце яго». І паклікалі сляпога, кажучы яму: «Смялей, уставай, ён кліча цябе». Скінуўшы плашч, той падскочыў і падышоў да Езуса. І, адказваючы яму, Езус сказаў: «Што хочаш, каб я зрабіў табе?» Сляпы сказаў яму: «Настаўнік, каб я зноў бачыў». Езус сказаў яму: «Ідзі, вера твая вылечыла цябе». І той адразу пачаў бачыць і пайшоў за Езусам па дарозе. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Дорогие братья и сестры, стою перед вами и так отчуваю себе неёмко, бо, здається, недавно у вас був, приїжджав, і тут знов до вас приїхав, хоч ведаю, ви як парафія так само маєте свої плани. Я мав заплановані дві інші парафії, інші дієцезії, щоб там так само приїхати і Боже Слово обвіщати, і просити об допомозі у справах своєї парафії. Однак у опошні дні ці плани покрижувалися. І тут я перед вами, тому, коли ласка, дозвольте ще раз у вас попросити об допомозі у справах ремонту у нашій парафії у Подсвіллі. І саме разом з вами буду Бога просити у молитві в этой інтенції, служачи вам праз Божє Слово. Дорогі, сапраўды, сёння вельмі цікавае Євангеліє, в якім говориться про сляпога жабрака Бартимея. З'являється цікавим фактом тое, що сьогодні нам сказав євангеліст Марк. А менавіта, коли Єсус виходив з Єрихона. Ну, цікаво, чому вось толькі ў гэты момант, здавалося бы, у апошні момант, калі Єсус ужо пакідае горад Єрихон, Бартимей, жабрак, вось сляпы, рашаецца да яго прыйсці і прасіць аб дапамозе. Напэўна, Бартимей ведаў, вось калі Єсус прыйшоў у гэты горад, калі ён быў, Єсус быў ужо вядомым настаўнікам, вядомым чалавекам. Напэўна, мог бы папрасіць каго-небудзь, каб яго сляпога Бартимея завялі да Єсуса, але не, чакаў. Бартимей, здавалася б, чакаў да апошняга. Чаму чакаў? Ці сумняваўся, ці, можа, не хацеў пакінуць сваё месца жабрака пры браме ў горад, бо гэта было саліднае месца жабрака. Было шмат людзей праходзіла, мог сабраць шмат гэтай міласціны. Можа, баяўся канкурэнцыі іншых жабракоў, можа, не верыў да канца, што зможа атрымаць ад Єсуса аздараўленне. Но такая барацьба яго велася. І вось гэты момант, дарагія, з'яўляецца такім прыкладам таго, як мы у сваім жыцці таксама вядзем такую пэўную барацьбу, унутраную барацьбу.
Наприклад, ось бачым, сядзіць ксёндз у канфесіянале, вось падысці, паспавядацца, а можа пазней, ай, галава баліць, ай, не гатовая, або падысці да мужа, папрасіць прабачэння, ай, я не настраенні, ай, пазней, або падысці да маці, сказаць, што ўзяў без разрешення там 50 рублей з кошелька, ай, пазней, і так вось адкладваем. Дарагія, адна сестра законная, сестра Эмануэль сказала, чалавек сучасны хварэе на две хваробы. Першая хвароба называецца учора. Як жа вось можам інагда гаварыць сабе, ай, калісьці раней, вось з дзецьмі малымі сваімі я маліўся кожны дзень, вось перад сном. О, калісьці, у першыя гады сужанства хадзіў з жонкаю, з мужам на адну імшу, сядзелі вось у адной лавцы. Ой, калісьці быў міністрантам, добрым, дапамагаў ксяндзу, калісьці, учора. А другая хвароба, гэта хвароба пад назвай заўтра. Заўтра, гаворым сабе часта, а яшчэ кастрычнік не закончыўся, ай, там у лістападзе пайду да споведзі, ай, пазней возьму гэтыя, хтосьці скажа сабе, возьму гэтыя фільмы спампаваныя з інтэрнэта нелегальна, пазней удалю, ай, пазней возьму, разлучуся з гэтай дзяўчынай ці з хлопцам, які як каханак для мяне. Хтосьці так можа сабе сказаць, пазней, заўтра. І так вось змагаемся. Ёсць такая прыпавесць пра, байка-прыпавесць пра трох д'яблаў, якія сабраліся ў нарадзе і рашаюць, як бы чалавецтва звесці ў пекла. І адзін гаворыць, давайце скажам людзям, што Бога няма. А другі кажа, не, яны не клюнуць. Кажа гэты другі, давайце скажам, што Бог ёсць, але яго запаведзі цяжкія, нямодныя, невыканальныя. Устае трэці д'ябал і кажа, не, дарагія, людзі ведаюць, што Бог ёсць. Людзі ведаюць, што Евангелі гэта сапраўды праграма на жыццё. Людзі ведаюць, што вернасць сужанская гэта падстава для адносінаў, поўных даверу паміж мужам і жонкаю. Людзі ведаюць, што малітва патрэбная, але давайце ім скажам, каб яны гэта зрабілі заўтра. Пазней, калісьці пазней. І вось нешта адбываецца у сэрцы кожнага з нас. Такая барацьба была ў сэрцы Бартымея, сляпога жабрака. Дарагія, і вось што мяне вельмі захапляе ў гэтым Евангелі, тое, што ўсё ж, так, канешне ж, Бартамей, сляпы жабрак, рашыўся, устаў, падышоў да Езуса, папрасіў пакорна аб ласцы аздараўлення. І што піша Евангелие? «Ідзі, вера твая вылечыла цябе», і той адразу пачаў бачыць і пайшоў за Езусам па дарозе. Бартамей, калі атрымаў ласку аздараўлення, адразу пайшоў за Езусам. Здавалася б, можна было падумаць, Бартамей мог бы схітрыць, як жабрак, мог бы атрымаць ад Бога ласку здароўя, здаровыя вочы, і абратна вярнуцца на сваё месца жабрака і нікому не сказаць, што ён вось бачыць, але далей все паказваць, як сляпы, і хтосьці кідае міласцю, ён бац, хутка пешы сабе забярэ, і далей свой бізнес бы вёў бы. Не, Бартамей так не зрабіў. Ён не вярнуўся ў сваё гэтае грэшнае мінулае. Ён пайшоў за Езусам. Вельмі цікавы фрагмент, бо нешта падобнае адбываецца, дарагія, можа дзе ў нашым жыцці. А менавіта у тым, як мы просім Бога аб выслуханні нашых просьбаў. Прабачце, буду карыстацца з прыкладаў. Яны такія
агульныя, хтось, жыццё кожнага з нас рознае, розныя сітуацыі, але возьмем, за прыклад, дзяўчына просіць Бога, у малітве: Божа, дай мне інтэлігенцыі, Божа, дай мне адвагі, мужнасці, бо такая я закамплексованая, дай мне прыгажосці, каб я змянілася. А Езус быццам бы так бы спытаецца: а калі атрымаеш гэта, то як будзе далей? Ці ты мудрая, інтэлігентная, прыгожая, ці не захочаш вярнуцца, напрыклад, да хлопца свайго, які цябе скрыўдзіў, ці сяброўкі, якая цябе скрыўдзіла, і ты ёй адпомсціш, яму адпомсціш праз сваю інтэлігенцыю? Ці не будзе так? Або хтосьці просіць Бога: Божа, дай мне працу, дапамажы знайсці працу мне. Добрая інтэнцыя, добрая інтэнцыя. А Бог можа спытацца: а калі атрымаеш гэтую працу, што будзе? А ён можа так адказаць, напрыклад: буду працаваць 7 дзён на тыдзень, буду зарабляць, адкрыю бізнес, буду вельмі такі працавіты. А Бог скажа: тады не будзеш мець час на імшу, на малітву, якія павінны цябе карміць духоўна. Не атрымаеш працу. Або хтосьці можа: Божа, дай мне мужа, 30 гадоў, 35 гадоў мне, дзяўчына, я ўжо дарослая, дай мне мужика, дай мне мужа, хачу замуж выйсці. А Бог спытаецца: а ці ты не зробіш з мужа Бога для сабе, дазваляючы яму у пэўныя моманты жыцця на, можа, дзе свінскія ці грэшныя рэчы? Дарагія, і бывае так, што просім у Бога аб чымсьці, але хочам вярнуцца ў мінулае. Бартамей не вярнуўся ў мінулае, ён пашоў за Езусам. Хтосьці сказаў: дарагія, калі Бог дае ласку аздараўлення, ласку ратавання, вялікі дар, то ён дае не толькі для цябе аднаго, але каб ты гэты дар занёс далей людзям. Хтосьці просіць у Бога: Божа, дапамажы выйсці з залежнасці ад алкаголю. Божа, дапамажы выйсці з залежнасці ад наркаманіі. Дапамажы. А Бог можа спытацца: а ці калі будзеш свабодны ад гэтых грахоў, ці будзеш мець у сабе жаданне, напрыклад, арганізаваць групу ананімных алкаголікаў, ці паехаць на рэкалекцыі падзяліцца сведчаннем свайго ўратаванага жыцця, ці захочаш гэтым дарам свабоды падзяліцца, камусьці дапамагчы, ці можа проста хочаш для сябе так рашыць сваю праблему і зноў вярнуцца у грэшныя, можа, якія адносіны, у грэшныя справы, якія цябе давялі да алкаголя. Дарагія браты і сёстры, шмат пытанняў, якія даюць нам прычыну да намыслу, але перш за ўсё Езус, ён запрашае да новага жыцця, запрашае да того, каб быць новым чалавекам пасля атрыманых ласкаў, атрыманых дароў. І гляньце, таксама як Бартамей, сляпы жабрак. Не Езус падышоў да яго. Казалось бы: пане Езу, трэба быць культурным, ты падыдзі да яго, бо хворы чалавек, трэба злітавацца. Не, Езус кажа: паклічце яго. То есть Бартамей павінен быў адважыцца захацець новага жыцця. Ён сляпы уставаў, кульгавы, на ощупь ішоў, сарваўся з месца, каб да Езуса прыблізіцца да Езуса, да яго дакрануцца. Дарагі, хачу тут падзяліцца адной гісторыяй з жыцця аднаго ксяндза, які расказваў пра свае часы, калі ён яшчэ вучыўся ў школе у 70-е гады мінулага стагоддзя. І калі ў яго былі заняткі па літаратуры, на гэтых занятках была такая серыя тэмаў пра сусветную вайну, другую сусветную вайну. І настаўніца ім апавядала розныя гісторыі з вайны, таксама есці вершы, можа, якісь фільмы былі.
І ён так казаў, што ну так, мы как бы цікавіліся гэтай тэмай, нам было цікава, аднак столькі мы ўжо фільмаў паглядзелі пра вайну, і как бы так ужо трошкі прыелася, гаворыць ён. Але аднойчы на заняткі па гэтай літаратуры прыйшла вось гэтая настаўніца і прынесла пісьмо сваёй маці, якая была у концлагеры ў Аўшвіц, вязнем была. І прынесла пісьмо гэтая настаўніца, пісьмо сваёй матулі, і каб прачытаць. Яна дастала гэтае пісьмо з сваёй сумкі. Это было больш падобна не на пісьмо, але на якийсь кавалак паперу з дзюркамі, з прорезанымі строкамі, бо фашысты, калі дазвалялі пісаць вязням пісьма родным, то рабілі цэнзуру, вырезалі неудобныя фрагменты. І яна дастае гэтае пісьмо сваёй матулі у дзюрках усё і пачынае чытаць. Чытае, голас дрыжыць, на вачах слёзы, апошняе пісьмо маці перад тым, як яе завялі ў газавую камеру. І тады гэты ксёндз скажа, што ведаеш, як пачуў гэтае пісьмо, я дакрануўся да вайны. Так, фільмы глядзеў дагэтуль, але як пачуў, як чытае тая настаўніца пісьмо сваёй матулі, апошнія словы сваёй матулі перад смерцю, я дакрануўся да вайны. Сапраўды да вайны дакрануўся. Дарагі, і вось нешта падобнае адбываецца, напэўна, падчас кожнай святой імшы. Езус на Эўхарыстыі гаворыць нам: бярыце і ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта кроў мая. Дакранаемся апошняй вячэры. Калі Езус прыходзіць да цябе, брат і сястра, падчас камуніі святой, прымаеш у пакоры святы хлеб, Эўхарыстыю, цела Пана, Езус быццам амывае твае ногі, нават больш, амывае твае сэрца, можа, дзе твае збітае сэрца. У камуніі святой паяднаны з табой Езус ад твайго імя просіць Айца Нябеснага: Ойча, дапамажы ёй, Лене, Гене, Людміле, Олегу, дапамажы яму, ёй трываць у згодзе. Ойча, дапамажы трываць ім у згодзе з сям'ёй, з самім сабою, трываць у згодзе з сумленнем. Езус за цябе просіць Айца Нябеснага. Гэта і ёсць дотык Хрыста, які мы перажываем, а які наноў уваскрашае нашае сэрца, нашую веру і нашую вернасць да Бога. Амен. Дарагія браты і сёстры, шчыра дзякую вашаму пробышчу, брату Ігару, за тое, што запрасіў мяне. І дазвольце вас яшчэ раз папрасіць аб дапамозе у справах нашага рамонту. Мы ў Пасвіллі маем наступныя працы, менавіта працы звязаныя з тем, чтобы выводзіць каналізацыю на улицу, то есть копать котлован. И это в двух местах, две канализации, бетонные кольца, все это монтаж это сливной ямы, потом вывод водопровода из здания. Уже частка будаўнічых матэрыялаў закуплена, чакаем будаўнікоў. Таму шчыра просім аб дапамозе, не толькі фінансавай, а таксама і аб малітоўнай дапамозе. За кожны дар, за кожную дапамогу шчыра вам дзякую. Я буду пасля імшы там стаяць на уліцы са скарбонкай. Вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, усімі векамі, ад Бога,
святво от святого, Бога соправда. З якого все сталося, для нас, людей, для нашего избавления, Духа Святого, сделал Марии и старался человек, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, жена и похована, и на третий день воскрес, поводле Писания. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином, і який промовляв з пророком, веру в один святых католицкий апостольский престол, признаю один хрест, отпущение грехов, и чекаю воскресения померных, вечно в будущем свете. Амінь. Сподіваючися на допомогу Єсуса Христа, доброго пастора, який збирає людей у своїм костьолі, каб подарити їх вічним життям, узнесем до Його наші просьби. Молимся за святий костьол, каб запанувала у ім сапраўдная єдність, до якої покликав Його Єсус Христос. Тебе просим. Молимся за святого Отца Францішка, каб гэтак, як апостол Петр, ён умацоўваў веру сваіх братоў у веры. Тебе просим. Молимся за ўсіх людзей, якія сталі ахвярамі стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі магчымасць распачаць новае жыццё. Тебе просим. Молимся за ўсіх хворых на коронавірус, молимся за медицинских работников, Боже, адудзячым паводле іх працы, Тебе просим. Молимся за наших памерлых братоў і сясцёр, каб з крыніцы Божай міласэрнасці яны атрымалі адпушчэнне грахоў і вечную радасць. Тебе просим. Молимся за нас тут сабраных, каб удзел у таямніцы святой імшы даў нам сілы для пераадольвання штодзённых праблем і клопатаў. Тебе просим. Боже, Ты праз ласку Духа Святого напоўніў дарамі любові сэрцы Твоих верных. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Твою волю. Праз Христа, Пана нашага. Duchu
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог и Отец Всемогутный. Усемагутны Боже, покорно Тебе просим, глянь на дары, якія мы складаем Твоей величи, и учини, каб гэтая ахвяра послужила помножению Твоей славы. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, Твоя бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёй Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удоскональ його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволим убачить свято обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе. Про Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічні. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися ім'я Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоей волей одарить Його супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленная, покликанная на вечерю ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слово, і будзе оздоровлена душа.
Христос полюбив нас і видав себе самого за нас, як дар і ахвяра Богу на пах приємний.
Молимся. Боже наш, Ojcze, niechaj udziału świętej wiary здійснить у нас справу збавлення, каб ми досягнули сапраўднай єдності з Христом, якого цяпер приймаємо у Харисти, який живе і владарить на віки вічні. Присядьте ще на хвилинку, послухаємо об'яви. Спочатку хочу, як завжди, подякувати всім вам за ваші ахвяри, за ваші молитви, за вашу допомогу на користь костьола, кляштера. Дякую всім тим, хто прибирав костьол на гэтым тыдні. Дякую всім тим, хто допомагав грабити лісти. Вакол костьола територію прибирав так само. Дякую вам великі. На протягу усяго місяця кастрычніка запрашаем заўсёды на ружанцовае набажэнства. У 17:20 яно адбываецца перад кожнай вечерняй святой імшой. Таксама ружанец для дзяцей кожную суботу ў 11:30. І пакуль яшчэ не забыўся, была такая ініцыятыва, яна яшчэ працягнецца, маю надзею. Мільён дзяцей моліцца на ружанцы. Не атрымалася тут арганізаваць гэта ў касцёле. Гэта была такая малітва на ружанцы у мінулы панядзелак а 6 гадзіне. У нас якраз у гэты час імша, але ведаю, што шмат дзяцей таксама і з нашай парафіі, але і з усяго свету ядналіся праз інтэрнэт, каб маліцца на ружанцы. І дзеці, якія маліліся, бо пісалі нам у групу, якая вось існуе у вайберы, дзеці, якія маліліся, калі ласка, альбо калі іх няма, бацькі зараз ёсць, то падыдзіце ў закрыстую, там для вас ёсць таксама падарунак для тых дзяцей, якія якраз удзельнічалі ў гэтай акцыі, ў гэтай ініцыятыве. На гэтым тыдні мы адзначаем 28 кастрычніка. У чацверг будзе свята святого Сымона і Юды апосталаў. Набліжаецца лістапад, месяц малітвы за памерлых. Памятаем аб патрэбе добраўпарадкавання могілак нашых блізкіх. І нагадваю, што малітва на могілках Лазавец будзе святая імша 30 кастрычніка а 14 гадзіне. Таксама нагадваем аб тым, што ў бліжэйшы час у нашай парафіі плануем правесці выбар парафіяльнай рады. Думайце, калі ласка, над гэтым выбарам. Думаю, што у лістападзе, можа, пад канец лістапада арганізуем гэтыя выбары, каб таксама думайце, можа, пра кандыдатаў, ну і маліцеся ў гэтай інтэнцыі. Нагадваем яшчэ пра існаванне гэтай новай супольнасці. У вайберы там можаце знайсці больш такіх цікавых і актуальных інфармацый з жыцця нашай парафіі. Стараемся, каб там не было так званага спаму, ну, таких непатрэбных таксама навінаў, але толькі тое, што найбольш актуальнае, найбольш цікавае і карыснае. Можна да гэтай групы далучыцца, калі вось запрашаем усіх нашых парафіянаў, ёсць гэтыя магчымасці. Яшчэ адна навіна, пра якую, напэўна, чулі, напэўна, ўжо сёння, можа, заўважылі, што учора падчас урачыстай святой імшы у архікатэдральным касцёле Найсвяцейшага імя Марыі ў Мінску адбылася цырымонія кананічнага ўступлення на пасаду арцыбіскупа Юзефа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага. Заахвочваем да малітвы за новапрызначанага арцыпастара. Як вы чулі ўжо у эўхарыстычных малітвах, узгадваем імя Юзеф, гэта наш біскуп, біскуп нашага касцёла, за якога мы таксама молімся падчас кожнай святой імшы. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, таксама заахвочваем пачытаць. Ёсць розная літаратура, якую таксама прывезлі, ёсць таксама, між іншым, цікавыя артыкулы і пра новага біскупа нашага, пра новага мітрапаліта, і іншыя розныя рэчы, якія можна таксама. Ёсць карткі, ёсць лампадкі, якія можна таксама набыць, і гэтыя карткі таксама можна пакінуць у нашай парафіяльнай краме. Жадаю вам благаслаўлёнай нядзелі, добрай, прыгожай. Прыміце Божае благаслаўленне.
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михайле, нас усмахали, спокойся, будь нам оборон, князю войска небесного.